За 60 кіламетраў ад Менску будуюць сакрэтную вайсковую базу. Гэта вынікае з новага расследавання Радо Свабода. Імаверна, на гэтай тэрыторыі будзе захоўвацца балістычны ракетны комплекс «Арэшнік». Журналісты выявілі, што аб'ект размешчаны ў Слуцкім раёне каля вёскі Паўлаўка. Яго будаванне пачалося летась у чэрвені. База складаецца з 4 будынкаў агульнай плошчай 2 квадратныя кіламетры. Як адзначаюць расследаваннікі, гэта прыкладна 280 футбольных палёў. Праект робіцца таемна. Радыё «Свабода» не знайшло ніводнай звесткі пра яго ні ў публічных афіцыйных дакументах, ні ў мясцовых медыях ці кадастравых мапах. Літва пакуль не плануе закрываць пераходы на мяжы з Беларусю. Пра гэта Міністэрства ўнутраных справаў краіны заявіла ў каментары тэлерадыёкампаніі ЛРТ. Паводле МОЗ на час вучэнняў «Захад-2025», якія пачнуцца на тэрыторыі Беларусі 12 верасня, літоўскія памежнікі разам з вайскоўцамі прымуць дадатковыя захады. Узмоцніць назіранне за мяжой і будуць актыўней патруляваць. Разам тым, у ведамстве адзначылі, што пры неабходнасці могуць быць прынятыя жорсткія захады ад актывацыі плану прыкрыцця да закрыцця пунктаў пропуску. Міністэрства замежных справаў Беларусі адрэагавала на пастанову афіцыйнай Варшавы закрыць мяжу з нашаю краіною. У вонкава-палітычнае ведамства выклікалі часова паверанага ў справах Польшы Кшыштафа Ажану, якому заявілі вусны пратэст. Незаконныя захады, што прымаюцца адной краінай, фактычна закранаюць усю мяжу еўрапейскага звязу з Беларусю, ствараючы значныя цяжкасці для нармальнага функцыянавання міжнароднага руху людзей і грузаў. Дзеянні Польшчы наносяць шкоду многім дзяржавам як на ўсходзе, так і на захадзе. Гэта відавочнае злоўжыванне сваім геаграфічным становішчам, прыватызацыя межаў ЕЗ і ЕАЭС захаду і ўсходу. Напярэдадні прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск падчас планавага паседжання польскага ўраду заявіў пра закрыццё мяжы з Беларусю. Ён звязаў такую пастанову з вучэннямі «Захад-2025». Яна пачне дзеяць у ноч на 12 верасня. У сваю чаргу міністр унутраных справаў Польшчы Мартин Кірвінскі зазначыў, што мяжу адкрыць толькі тады, калі знікне пагроза з боку Беларусі. Ці існуе імавернасць таго, што Польшча нават пасля заканчэння вучэнняў «Захад-2025» не адкрые мяжы з Беларусю? Свае думкі на гэты конт у эфіры студыі «Белсат» выказаў кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі. Мы все ведаем гэтую сумную прымаўку, што няма нічого больш пастаянна, чым часовыя захады, і, конечно, з гэтага пункту гледжання это вылікае вельмі сур'ёзную занепакоенасць. Ці не стане гэтая блакада, гэтае блакіраванне цалкам усіх транспартных камунікацый з Беларусю такім нечым пастаянным, з чаго будзе вельмі складана выйсці, бо той самы міграцыйны крызіс, які мы назіраем на мяжы Беларусі з еўрапейскім звязам, ён працягваецца ўжо 5-й год, і гэта немало. І я тут адзначыў, што вось той, як бакі, абодва бакі падыходзіць да гэтага крызісу, гэта антыпрыклад таго, як трэба вырашаць праблемы, бо тут толькі спіраль эскалацыі. І той, і бок рэжыму, і еўрапейскі бок не садзяцца за стол перамоў, не вырашаюць праблему, якая ёсць. На фоне навінаў пра закрыццё Польшчы мяжы з Беларусю у пунктах пераходу на гэтым участку пачалі павялічвацца чэргі. Гэтак станам на 8 раніцы 10 верасня ў памежным пункце Берасці выезду з нашай краіны чакалі 1300 аўтаў і 5 аўтобусаў. Учора 18 іх было адпаведна 1030 і 2. Падчас масаванай атакі Украіны больш за 10 імаверна расійскіх дронаў заляцелі ў паветраную прастору Польшчы. Для збіцця аб'екта Украіна ўздымала ў неба знішчальнікі і прыводзіла сістэмы супрацьпаветранай абароны ў стан найвышэйшай гатовасці. Найбольшая рызыка мелася ў Падляшскім, Мазавецкім і Люблінскім ваяводствах. Там спынялі працу 4 аэрапорты, у тым ліку імя Шапена ў Варшаве. Адзін з беспілотнікаў упаў на жылы дом. Да пошуку збітых дронаў падключылі тэрытарыяльныя войскі, паліцыю і ратавальныя службы. Адзін з беспілотнікаў знайшлі каля вёскі Часнуўка пад Белай Падляшскай. Прэзідэнт краіны Караль Наўроцкі склікае надзвычайнае паседжанне Рады бяспекі з удзелам прэм'ер-міністра краіны Дональда Туска. Апошні пракаментаваў атаку наступным чынам. Я праінфармаваў генеральнага сакратара НАТО пра цяперашнюю сітуацыю і зробленыя намі захады ў дачыненні да дзеянняў, што парушылі нашу паветраную прастору. Мы застаёмся ў сталым кантакце.
Прэзідэнт США Дональд Трамп раскрытыкаваў Ізраіль за атаку па групоўцы Хамас на тэрыторыі Катару. Ён заявіў, што асабіста не прымаў такой пастановы, ды нагадаў, што афіцыйная Доха ёсць блізкім саюзнікам Злучаных Штатаў. Пры гэтым Дональд Трамп падкрэсліў, што ліквідацыя прадстаўнікоў Хамасу, якія нажываюцца на пакутах жыхароў Газы, ёсць годнаю мэтай. Напярэдадні Ізраіль упершыню ў гісторыі ударыў па Катары, а менавіта па Досе. Радыкальная палестынская групоўка заявіла пасля, што ад атакі загінула 5 яе чальцоў. Сярод іх сын старшыні Хамасу ў Газе. Аднак кіраўніцтва групоўкі не пацярпела. Катар, які ўжо 10 гадоў дае палітычны прытулак кіраўніцтву Хамасу, разам з Вашынгтонам выконвае пасярэдніцкую ролю ў спробе мірна ўрэгуляваць вайну ў сектары Газа. Тым часам у цэнтральным парку Гомля неўзабаве будзе помнік князю Івану Паскевічу. Ініцыятарамі выступае расійскае вайскова-гістарычнае таварыства, піша выданне «Флагшток». Помнік Івану Паскевічу паставіць каля лебядзінай сажалкі за некалькі метраў ад цяперашняй скульптуры ягонага сына Фёдора. Расійскі князь удзельнічаў у задушэнні паўстання 1830-31-х, а праз амаль 20 гадоў задушэнні рэвалюцыі ў Угоршчыне. Ці хочуць гамельчукі мець помнік такой асобе ў сваім горадзе, не пыталі. Грамадскае абмеркавання гэтай ідэі не было, як і ў выпадку з помнікам расійскаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму, які таксама плануюць усталяваць у Гомлі. Белавія анансавала далёкамагістральныя рэйсы. Першыя адбудуцца ў кастрычніку. Сярод іншага будуць новыя кірункі ў Кітай. Напрыклад, 8 кастрычніка самалёт далёкага аследавання Airbus A320-200 пачне лятаць у горад Санья на кітайскім востраве Ханьнань. Спачатку адзін раз на тыдзень, але на зімовы час рэгулярнасць павялічыць да 2. Авіаперавознік паведаміў, што білеты на першы рэйс ужо раскупленыя. Таксама Белавія плануе адкрыць рэйсы ў Шанхай і Гуанчжоу. З 12 кастрычніка самалёты нацыянальнай авіякампаніі будуць лятаць і на в'етнамскі востраў Фук'ёк. У Мінску ў выніку дарожна-транспартавага здарэння пацярпела дзяўчынка-падлетак. Інцыдэнт адбыўся на сталічнай вуліцы Прытыцкага. Паводле дзяржаўтаінспекцыі кіроўца легкавіка Hyundai наехаў на 15-гадовую дзяўчынку. Яна пераходзіла дарогу ў непрызначаным месцы. Школьніцу даставілі ў медычную установу для абследаванняў. І ў канцы пра мастацтва, якое хаваецца пад нагамі. Тое, што яно доўга не жыве, робіць яго яшчэ больш унікальным і каштоўным. Мастак Тэо Агаі пакідае гравюры на ходніках і будынках па ўсім Парыжы. Матэрыял для іх ён абраў незвычайны, а які глядзіце ў інстаграме Белсату. На гэтым я з вами развітваюся, захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. У тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.